Усіх вітаю, гэта праект «Пара». Прашу вас крайне сур'ёзна паставіцца да гэтага відэа. Маю прамую інфармацыю ад прадстаўнікоў рэжыма Лукашэнкі, прадстаўнікі не на апошніх пасадах, так вам скажу, пра тое, што наратывы шэфа, вось вайна, то не вайна, трэба рыхтавацца, слухайце мяне, бо трэба выжыць. І гэтак далей. Дзеці будуць ваяваць, што да гэтага трэба ставіцца не як да балбатні, а вельмі сур'ёзна. Што сілавікі, вось лукашэнка-цэнтрычныя, так іх назовем, ужо пра ўсё ведаюць. Дайшло да таго, што пэўны час таму у Беларусі правялі сімуляцыйную гульню, я так разумею, санкцыі Лукашэнкі, так? А што рабіць на выпадак, калі яго не становіцца? Вы можаце сабе такое ўявіць? Назвалі пераемніка. Хто ён? Вот давайте пагаворым у гэтым відэа і ўвогуле, што адбываецца. Кругом адна прапаганда. Мне здаецца, што нават медыі беларускія за межамі Беларусі, ці людзі адарваліся ад рэчаіснасці, ці павестку адпрацоўваюць. Тое ж самае і нават горш з прапагандай у Беларусі, так? Дзе проста няма ніякіх навін, нічога цікавага. Паказваюць вот нейкую дзейнасць, там закон супраць ЛГБТ-прапаганды, што яны зробяць з Вадзімам Гігіным і Андрэем Шведам. Мне цікава, это ж сакрэт Полішынелі, ЛГБТ-людзі. Это все для адводу вачэй. Герой толькі адзін, Александр Рыгоравіч, все пад яго падвязана. І вось ён часам не трымае язык за зубамі і выдае свае страхі. Першы страх – это вайна. Проста падчас кожнай сустрэчы, вы ж самыя чуеце і бачыце, так? Слушайте меня, если хотите выжить. Дети будут воевать. Всех готовьте, дети будут воевать под нашим руководством. Другі ягоны страх – это обвал эканомікі, які можа здарыцца. Ну, калі экспорт завязаны под Россию на 70%. А там прадракаюць, што просто надлом эканомікі здарыцца. Но это ж не сакрэт. І вось наведваючы рыбную ферму на прайшоўшым тыдні, Лукашенко выдаў абодва свае страхі. Літаральна сказаў, што вот нужно мобилизоваться, работать, чтобы выжить. А что касается войны, это уже зависит от сильных мира сего. От ягонага партнёра Путина, от Дональда Трампа. Гэта все залежыць. Ну і гэта ж не просто балабольство. Я ж наводзіў даведкі. Людзі з рэжыма гавораць, што там просто пераацэнка каштоўнасцяў зараз адбываецца. Ужо все цудоўна зразумелі, што ад Расіі трэба трымацца чым далей. Але самы вялікі страх Лукашэнкі – гэта, канешне, вайна. Даруйце, там быў відэатэхнічны збой, я зараз вымушаны перагаварыць. І да чаго дайшла справа? Запісалі праграму «Карані праблемаў». Адным з гасцей быў Павел Латушка, апозіцыянер, адзін там з лідараў апазіцыі. Я ведаю, што да яго рознае стаўленне. Але асоба дасведчаная, экс-міністр, номенклатуршчык лукашэнкаўскі. Я перакананы, што сёння ён мае каналы камунікацыі з людзьмі з рэжыма. І вось што ён расказаў, што пэўны час таму правялі сімуляцыйную гульню з санкцыяй Лукашэнкі, інакш это не можа адбывацца ў Беларусі. Якія будуць дзеянні на выпадак, калі Лукашэнкі не стане. Ну, я так разумею, тут варыянт ці смерці, ці варыянт, што ён у стане бяздзейнасці, вот як Хаміней малодшы. І абралі, прызначылі пераемніка, вызначылі пераемніка. Лукашенко хацеў Мікалая і вельмі даўно планаваў яго на гэтую ролю, але прыйшлі да высновы, што пацягнуць можа толькі Віктор Лукашенко, які, дарэчы, не мае палітычных амбіцый, у перадачы гэта падкрэсліў Павел Латушка, але вось такая сітуацыя, што ўсё, іншых немагчыма, толькі Віктор Лукашенко. Вы бачыце, разглядаюць нават такія сцэнары. І я перакананы, што да нас даносіць Латушка праўдзівую інфармацыю па прычыне таго, што я сам ведаю, што ў некаторых сілавікоў папросту панічны настрой. Што ж такога адбываецца? Ну, все змяніў прыход Трампа да ўлады. Вы паглядзіце ў гэтым годзе, што зрабіў Трамп. У сваім паўшар'і спачатку павыкідаў кітайцаў, з Панамы там хутка все зразумелі. Вось зараз Кубу яны даціскаюць такім лайтовым варыянтам. У Венесуэле вы ведаеце, што там здарылася, там бяруць яны пад кантроль. Венесуэлу нармальна все там будзе. А потым заняліся Блізкім Усходам, Іранам. І тыя, хто кажуць, што там Трамп абдзелаўся ў Іране, што все там не па плане, і там амерыканскія войскі слабыя.
Все там абсолютно по класіцы, разумееце. Нават наземныя аперацыі не праводзілі, вось ідуць ужо, так бы мовіць, мірныя перамовы, амерыканцы іранцаў даціскаюць, і скончыцца тым, што возьмуць пад кантроль. Ну, прынамсі, Кітай не зможа на Іран уплываць. Рызыкаў, што іранцы там будуць ядзернай зброяй біць па Ізраілю, па кім заўгодна. Не будзе гэтага, знівелююць эту праблему. І вось ужо адбываецца тэлефонная размова Лукашэнкі з Пуціным на мінулых выхадных. І ўжо пра вось Тегеран, Масква, Пекін, пра Пекін увогуле нічога не гучыць, пра Іран таксама. А это ж, ну, сур'ёзна, асноўныя чальцы, можна сказаць, разам з Расіяй гэтай восі зла. Ужо гавораць пра альянс Расія, Беларусь, КНДР. Хоць кім таксама все цудоўна зразумеў і самагубствам займацца не будзе. Ну, які шматпалярны свет? Ну, што это за альянс? Ну, трэцяй сусветнай вайной тут блізка і не пахне. І здавалася б, усё нармальна. І ва ўкраіне вайна неяк урэгулюецца, і ў Беларусі не дойдзе да апакаліптычных сцэнароў, але не, вось гэта і ёсць самы небяспечны момант для Беларусі. Ну, нават сілавікі Лукашэнкі. Вот тыя, што не прапуцінскія, што не ставяць сцяжкі расійскія ў кабінетах, ну, зразумелі, што ад Расіі все, трэба трымацца як мага далей. Што ўсе праблемы патэнцыйныя, якія могуць здарыцца, гэта толькі ад Расіі яны могуць здарыцца. Што ніякі Захад, ніякія краіны Балты, Польша, намёка няма нават ні на якія напады, тут баяцца такіх сцэнароў. А што ў Расіі? А ў Расіі у Пуціна лагічна все як па падручніку, падае рэйтынг, нават вот паводле афіцыйных звестак. Супраць Пуціна ўжо выступаюць розныя там блогеры, зэднікі там ваенныя. Вось чаму пачалі там тэлеграмы абмяжоўваць, ютубы. Все, непапулярная асоба. І справа як па падручніку. Это ж стратэгічныя аналітыкі, як Буэна де Мескіта, казалі, вось пераломны месяц, калі там паддывановыя гульні ўжо праявяцца. Гэта красавік этого года. Вот прямо зараз мы перажываем гэты час. Не ведаем дакладна, што там адбываецца, але вось гэта вельмі важны месяц. І пачнецца эфект адката і дэстабілізацыя ў Расіі. Проста не будуць падпарадкоўвацца загадам і все пачне складвацца. Канешне, Пуціну не хочацца губляць уладу. Вынікаў няма. Ва ўкраіне штосьці яны да восені зноў паставілі мэту взяць Донецкую вобласць. Нічога не могуць зрабіць. І нават Донецкая вобласць іх не ўратуе. Ну, ведаем жа ж гісторыю, што ў Расіі адбываецца, калі вядуцца непаспяховыя войны. Першая сусветная рэвалюцыя, там развал. Афганская вайна, калі ласка, паспрыяла развалу Савецкага Саюза. А зараз вайна ва ўкраіне, яна побач з афганскай не стаяла, яна 100 разоў больш маштабная. І, канешне, будуць наступствы. Ім гэтага вельмі не хочацца пуціністам. Дык справа не ў адным Пуціне, а ва ўсёй сістэме ФСБшнай у Расіі. І ім тэрмінова патрэбна паказваць нейкі вынік, нейкія перамогі. І самы лёгкі варыянт, на жаль, для нас, паказаць нейкія перамогі – это Беларусь. Бачыце, як выйшла? Здавалася, все, Беларусь пад стратэгічным кантролем Крамля. Вось абсалютна. Але калі яны атрымалі па носе ад украінцаў у 22-м годзе, вывелі кантынгенты з Беларусі, но атрымлівацца расійскіх войскаў тут няма. То бок кантроль ёсць, як бы пад пятою Масквы, здалі Беларусь, але не до конца. І што зробяць расейцы? Гэты варыянт чытаецца, ён проста 100%. Беларусь проста для іх запасная карта. От захочуць цалкам взяць Беларусь пад кантроль, анексаваць, там, далучыць, паказаць вялікую перамогу, скінуць Лукашэнку, сказаць, вот этот негодяй з амерыканцамі, там, здраднік, вёў там нейкія падвойныя гульні, утыкаў нам нож у спіну, скінуць яго, правесці параду Менску, все, акупацыя, русіфікацыя і падрыхтоўка да новых войнаў. Вось які іхны план. І я такія чытаў меркаванні, ну што ўжо, вот здалі страну, чтобы не было вайны, вот уже мы в Расіі гатовы. Дык скарыстаюць беларускія рэсурсы і вытворчасці, людскія рэсурсы, хто ў краіне застаўся. І для таго, для новых войнаў. Таму што дайсці да Ла-Манша яны не могуць, а замахнуцца на краіны Балтыі, вот это то, што чытаецца, можа быць на частку Польшы. Ну, выбараў Пуціна няма, калі ён хоча захаваць жыццё, там вот эту вот усю сатанінскую ФСБшную іхную сістэму. І калі Лукашенко гаворыць пра вайну, яны ж ведаюць, што ніякія краіны Балтыі, НАТО, намёка няма, каб на Беларусь нападаць. Ну, маюць жа ж звесткі,
што канцэнтрацыя войскаў палякамі гэта не для таго, каб нападаць, а каб абараняцца. Таму што все правакацыі ад Пуціна і Лукашэнкі былі. Мігранцкі крызіс, засылалі ў еўразвяз мігрантаў, все гэтыя паветраныя метэазонды, все ж яны робяць. Ну, якія правакацыі рабіў Захад? Захад хоча добра, багата жыць, тут багатае жыццё адносна. Калі ласка, вось што ім патрэбна. Все правакацыі адсюль. Вот яны абараняюцца. І Лукашенко цудоўна ведае, што ніхто не будзе нападаць. Вайна, пра якую ён гаворыць, это наступ расейцаў. От чырвоная лінія, на якую Лукашенко не хоча ісці, это цалкам здаць краіну, бо это здаць сваю ўладу, перспектывы для сваёй сям'і. Гэта для яго катастрофа. І вы не думаеце, што калі Лукашенко гаворыць сваім генералам: «Слушайте меня, если хотите выжить», то это намеки такие: «Слушайте меня, когда я скажу развернуть оружие на наших российских партнеров, на российских агрессоров, негодяев, которые меня, такого хорошего, втянули в такую историю». Я абсолютно в этом перекананы, что там вот такие спеются в голове планы, что Лукашенко разумее, что там у Путина безвыходная ситуация, что он пойдзе на сценар мной описаны, Лукашенко разумее гэта, больш-менш там силовики Лукашенко-цэнтрычныя, ці бацька-цэнтрычныя, у каго яшчэ там не адбылося атрафіі мазгоў. Хапае, я думаю, таких нормальных людей насамрэч і в этой сістэме. Все цудоўна разумеюць, да чаго ідзе справа, і вельмі баяцца этой сітуацыі. І беларусы нюхам чуюць вот эту вот небяспеку, што такое можа быць, і трывожацца з гэтай нагоды. Таму што калі акупіруюць, проста пад іхным абцасам жыць не атрымаецца. А яны скарыстаюць рэсурс для новых войнаў гарматным мясам, як яны рабілі на акупаваных тэрыторыях Украіны, і нічога не зробіш. І для нас это беда. А Беларусь як народа, вот яны знішчаць як чукшаў. Вот такія іхныя мэты. Это ж абсалютна відавочна. Но ў стратэгічным сэнсе нам сёння было б выгадна, каб уратавацца, у тым ліку эканамічна, каб Беларусь у выпаленую зямлю не пераўтварылася, вот рабіць тое, што прапаноўваюць амерыканцы, так? Все, налажваць дыялог, дыверсіфікаваць экспорт краіны. Дзе грошы? В Китаі грошы. Китаец тебе 2 юані дасць, 10 забярэ. Это ж вельмі прагматычныя людзі. Все грошы в еўразвязе, все грошы ў Злучаных Штатах Амерыкі. Ну што тут незразумела? У краінах заходняга тыпу грошы. Нам неабходны вот это вот разворот. Всім нам, всім беларусам на захад. А же и расейцы это разумеюць. И час X наближается. Американцы выставили конкретную умову. Грошей не дали, а выставили умову до конца года, значится, выпустить усіх палітвязняў, спыніць усе рэпрэсіі, значится, пацяпленне рэпрэсіўнага клімата. Расія гэта ўспрымае, гэтыя варыянты, як здраду, все, разворот на захад, здрада Лукашэнкі. Вось чаму публічныя працэсы праводзяцца, значится, паказваюць, што рэпрэсіі ідуць, все, Путін, як ты хочаш, што беларушчыну мы знішчаем, все, хто па-беларуску гаворыць, там арыштоўваем, пасадзім, все, хто не любіць Расію, пасадзім. І таму гучныя працэсы вот, з кнігавыдаўцамі, дзеячамі культуры, там, якія там канцэрты арганізоўвалі. Каб это вот бачылі ў Крымлі, што Лукашенко робіць тое, што яны хочуць, і яны могуць не хвалявацца. А расейцы поставили прокремлевскую 5-ю колонну. И дзеячоў генералов з этой колонны Лукашенко просто не можа меняць. Вот не змог ён нічога зрабіць з Карпенковым. Каб яны прыглядалі, і ў выпадку, калі штосьці пачнецца не так, каб яны пачалі дзейнічаць, а Расія дапаможа. Вось такія расклады. Таму сцэнары, пра якія я тут расказваў, значыцца, крывавая міжусобіца ў вертыкалі. І ў такім духу гэта абсалютна рэальныя сцэнары, і яны все адно ажыццявяцца. Просто логіка працэсаў это паказвае. Ну не застанецца сітуацыя такой, як сёння. Ну і гэта будзе вельмі небяспечны для нас момант. Я хочу сказаць две важныя рэчы. Разворот на захад – это усім для всіх нас выгадна, якія б у нас не былі палітычныя погляды. Расія – это вайна, это наше знішчэнне. Яшчэ калі там любыя вайсковыя сцэнары на тэрыторыі Беларусі, ну вы ж бачыце, як расейцы ваююць. Ну гарады пераўтвараюцца проста ў пейзажы месяцаў, выпаленую зямлю. Ну пра што тут гаварыць? Яны нас знішчаць, калі да гэтага дойдзе. Таму нам чым хутчэй. Ведаеце, любыя варыянты.
змовіцца з украінцамі, для іх это выгадна. З краінамі НАТО ў Еўропе, што мала рэалістычна, спадзеў на амерыканцаў. Любымі спосабамі, каб ад расейцаў адбіцца, якія гарантавана рыхтуюць той план, пра які я вам расказаў. І мы, беларусы, якія там за межамі, ну, якія тут не хочуць сядаць на ўсё жыццё, а мараць дадому вярнуцца, як я, з тымі, што ўнутры Беларусі, няхай я бацькацэнтрычнымі, ну, якія сабе расійскі сцяжок не ставяць, мы павінны пачынаць гаварыць. Прынамсі, нейкія першыя крокі, нейкі дыалог. І это прычына, чаму я не закрываю свой незалежны канал «Пара». Ну, таму што это гарантыя. Это незалежная, это ніхто не фінансуе, ніякога ўплыву на мяне няма. Я бы мог быць мадэратарам вот такіх бесед з адэкватнымі людзьмі, каб ввогуле у новай канфігурацыі як вот будаваць нашу краіну. Удар нанесены каласальны. Людзей з'ехала больш за мільён з краіны, вы разумееце? А можа быць і мільёны. І такія сцэнарыі ёсць, няма дакладнай інфармацыі. Удар колоссальный по культуре, по мове, по всему, по душе народа. Мы слабеем, нас может не стать. И нават, коли это все вырулится там без войны, ну, вы ведаете, у ситуации, коли мы будем вельми слабыми, то не только Россия, я думаю, могут іншие охотные знайсціся, каб просто поднять тое, что валяется под ногами. Таму дзейнічаць трэба сёння. На выпадок вот этих сцэнароў жудасных, ну, на жаль, реальных, что я могу параить? Я могу параить людям купить батарейки, купить радыёпрыймачы, но не зусім такие, а вот якія ловяць, як у савецкія гады. Кароткія і ультракароткія хвалі. Толькі такім чынам можна будзе атрымліваць больш-менш адэкватную інфармацыю. Раю вам скарыстацца гэтай маёй парадай. Дарэчы, мы ж знаходзімся ў партнёрскіх адносінах з беларускім радыёрацыяй, і ў выпадку патрэбы я сяду за гэты радыёмікрафон і праз гэтыя ультракароткія хвалі буду перадаваць інфармацыю, што адбываецца. І вот такія прыймачы, ну і падрыхтаваныя там батарэйкі з запасам, яны ў крытычны момант дапамогуць вам атрымліваць інфармацыю, пралічваць там варыянты сваіх дзеянняў. Давайте сашыць за сітуацыяй. Да сустрэчы.